Реввоентрибунал. Облизпкомзап. Военревком. ССРБ. Чрезвычайка. Буржуазия. Пролетариат. Стой! К стенке. В расход! Я ледве язык не зламала. Божечки. Адкуль у Беларусі савецкая ўлада? Хто іх сюды клікаў і што яны нам насамрэч прынеслі? Ніякай беларускай савецкай сацыялістычнай рэспублікі бальшавікі ніколі не планавалі. Яна ім была не патрэбная. Таму, напрыклад, 8 снежня 1918 году у Маскве абвесцілі Літоўскую савецкую сацыялістычную рэспубліку, куды ўвайшлі ўсе беларускія губерні. Праўда, пасля ідэю перайгралі і абвесцілі савецкую Беларусь у Смаленску. Але ўсё гэта для саветаў было гульнёй, дзе тэрыторыі клетачкі, а народы шашачкі. Сёння ССРБ, заўтра Літбел ССР ці БССР, губерню сюды, губерню туды. Гэта не пра нацыянальныя інтарэсы, а ні разу. А пра што тады? Вось і пагаворым. Хто тыя людзі, якія ў Беларусі ўсталёўвалі савецкую ўладу? Карл Ландер, латыш. Михаил Фрунзе, молдаванин. Вильгельм Кнорен, латыш. Александр Мяснікоў, армянин. Я не маю нічога супраць латышоў ці армянаў, але канкрэтна гэтыя людзі ў Беларусь трапілі цалкам выпадкова. І краіна наша для іх была проста кавалкам заходняга фронту. Былі, канешне, экзатычныя персанажы, напрыклад, Яўгенія Бош, напалову немка, напалову яўрэйка з Херсона. Псіхічна хворы чалавек. Дык яе нават калегі па партыі баяліся. Як жа так атрымалася, што ўсе гэтыя добрыя людзі узялі ў Беларусі ўладу? Менск, снежень 1917 года. У Петраградзе толькі што ўладу ўзялі бальшавікі, а ў Менску збіраецца першы усебеларускі з'езд, каб вырашыць, як жыць далей. Бо ёсць жа лозунг «Улада саветаў», значыць, людзі самі павінны ўсё вырашаць. З розных куткоў Беларусі, Расіі, Украіны, з фронту, з губернскіх земстваў і камітэтаў бежанцаў пацягнуліся дэлегаты, агулам пад 2000 чалавек. А самае цікавае, што з'езд прафінансавалі бальшавікі. Народны камісарыят па нацыянальных справах, якім кіраваў хто? Сталін. Разлік быў такі, каб праз рашэнне таго з'езду ўзяць у Беларусі ўладу легітымна. Але ўсё пайшло не па плане. Таму самі бальшавікі пад кіраўніцтвам Мяснікова той з'езд і разагналі. Прэзідыум арыштавалі, і больш такіх памылак паўтараць яны не будуць. Пагулялі ў дэмакратыю і хопіць. Глядзіш з пазіцыі сённяшняга дня і думаеш, як гэта наогул было магчыма. Нейкія дзіўныя людзі, без адукацыі, без біяграфіі, з розных куткоў імперыі, марфіністы ці проста псіхічна неўстойлівыя персанажы бяруць уладу тут у нас. І ніхто ім нічога не можа зрабіць. Але, як пісаў пазней Герберт Уэллс пасля сваёй вандроўкі ў савецкую Расію, бальшавікі былі майстрамі ў адным – у задурванні людзям мазгоў, у прапагандзе. Яны адзіныя стварылі для шырокіх масаў прывабную карцінку будучыні, дзе ўсё ёсць, дзе ўсе роўныя, фабрыкі рабочым, зямля сялянам. Ніхто іншы падобнага не прапаноўваў. Манархісты хацелі вяртання царскай улады. Дэмакраты хацелі дэмакратыі і не маглі патлумачыць, што гэта такое. А навошта тлумачыць, калі можна проста намаляваць прыгожую карцінку? Рай на зямлі, і яно народу заходзіць. Галоўнае паболей лозунгаў і паменей канкрэтыкі. Адкуль тая зямля? Як будуць працаваць тыя фабрыкі? На чым? За якія грошы? Гэта ўсё ж трэба спачатку ў кагосьці забраць, а пасля ўжо дзяліць. А ў каго браць? Бальшавікі не столькі малявалі светлую будучыню, колькі ўмела стваралі вобраз ворага. Думаеце, гэта не важна? Гэта архіважна, як казаў дзядуля Ленін. А хто вораг? Камерсанты, былыя чыноўнікі, лекары, настаўнікі, духавенства, паліцыя, афіцэры, заможныя сяляне. То бок, усе, у каго штосьці ёсць. Ёсць што адняць і падзяліць. А хто ж тады саюзнікі? Тыя, у каго нічога няма. Адсеў грамадства, як тады казалі.
Салдаты, матросы, гарадская і местачковая галеча, ажно да прастытутак. Ва ўспамінах пішуць, як трыбунал ЧК хадзіў па Менску ў выглядзе дэлегацыі. Наперадзе басякі і прапойцы. Яны першымі заходзяць у кватэры і выцягваюць адтуль уласнікаў. А за імі ўзброеныя салдаты. Тыя ставяць прыступнікаў да сценкі. Сам выраз да сценкі пайшоў не з 30-х гадоў, а акурат з таго часу, з 1917-га, калі бальшавікам па вялікім рахунку нават умоўная сядзіба з падвалам не была патрэбная, бо следства і дазнанне з'явіліся пазней. Была б сценка і дзела з канцу. Служба ў расійскай царскай арміі для сотняў тысяч учорашніх сялянаў стала і школай, і універсітэтам, паскоранай сістэмай палітычнай адукацыі. Вайна навучыла жорсткасці, там яны ўпершыню адчулі смак крыві, а бальшавікі распавялі, хто вінаваты і што з гэтым рабіць. Фронт Першай сусветнай разрэзаў Беларусь папалам. Тут немцы, тут рускія. І на расійскім баку стаяла да 1,5 мільёнаў салдат з усёй імперіі. Проста уявіць, сапраўдная арда. У адным Менску 150 тысяч чалавек. Гэта людзі, якія ў жыцці нічога іншага, апроч вайны, не бачылі. Упершыню яны вырваліся ў шырокі свет са сваіх вёсак, фабрыкаў, хутароў. Падзенне царызму, безумоўна, віталі ў Менску, як і ў іншых гарадах Беларусі, нарэшце. Але ніхто асабліва не задумваўся, што ж будзе пасля. Агромністая маса дэмаралізаваных салдат, для якіх вайна страціла сэнс, стала лёгкай здабычай для бальшавікоў, а Беларусь – зручным тэатрам для дзеянняў. Часткай расійскага палітычнага тэатру, бо асобна Беларусь ніхто не ўспрымаў. Так і атрымалася, што бальшавіцкі рух у Беларусі ўзначалі людзі звонку. Фрунзе, Кнорын, Ландер, Мяснікоў ды іншыя. Савет рабочых і салдацкіх дэпутатаў без бою ўзяў уладу у Менску, роўна як і кантроль над вайсковымі гарнізонамі. У лістападзе 17-го году амаль усе расійскія часткі ў Беларусі перайшлі пад кантроль ваенрэвкома Заходняга фронту. Заўважце, нават у назве ніякай Беларусі няма, толькі Заходні фронт. На змену царскім генералам прыйшлі малодшыя афіцэрскія чыны, прапаршчыкі, якія імгненна рабілі фантастычную кар'еру і ўжо кіравалі гарнізонамі і гарадамі. На пачатку 1918 году немцы пайшлі ў наступленне, дайшлі да Дняпра і Дзвіны. Маглі б і далей пайсці, бо расійская армія развальвалася. Бальшавікі былі ў паніцы, але ўвосень таго ж году ў Германіі стрэліла свая чырвоная рэвалюцыя. Немцы вымушана адступілі. Бальшавікі вярнуліся, у тым ліку і ў Менск. І пачалося. Падвалы, допыты, ЧК. Торговать водкой у нас, гражданин, запрещено. Так я не гандлявал. А откуда у вас 3 бутылки? Шкалики еще. Для личного пользования? Пьете? Запьешь тут з вами. Что за бырло? Гэта ад рэўматызма, унутр прымаць не раю. Вылечим мы ваш ревматизм. Затравить хотел представителя власти, падла! Я доктар. Доктор? І як доктар, я раю вам менш курыць, адмовіцца ад морфію, алкаголю, практыкаваць пешыя прагулкі, а лепш санаторны рэжым. Інакш Ты мне зубы не заговаривай, доктор. Я знаю таких. Видала. В Астрахани видала. В Херсоне видала. Сами на небо просились. Говорили: добей, добей. А ты мне лучше расскажи про свою подпольную организацию. Кто к тебе ходит, доктор? Где ходит? Может, ты еще и деньги прячешь? грошы ваши товарищи у меня отобрали при обшуку. Гадзіннік Павел Буре срэбраны, штиблет и пинжак французский, спирт медицинский выпили, книжки
Книжки не брали, взяли только две брошюры. Одну по немецкой мове для самокруток, а другую про половые хворобы профессора Штауба, бо она с картинками. Будут тебе и книжки с картинками, и гуси с потрохами. Забудь! При коммунизме часиков Павел Буре не будет. А спирт при коммунизме будет? Не твое собачье дело! Таких, как ты, в коммунизм не пускают. Хотя, слушай, доктор, а давай к нам, а? Золотой ты мой человек. Да мы с тобой такие горы. Мы с тобой такие дела. А марафет у тебя есть, доктор? Так, да, очень хорошо. Это просто замечательно. Да. Я вам, як доктор, могу порадить меньше курить, отмовиться от морфию, опиуму, кокаину, алкоголю, практиковать пешие прогулки, а лепш санаторный режим. Ясно. Ясно. Понятно. Федя? Федя! Забирай его. В расход. Давай следующего. Бальшавіцкая ўлада стала сапраўднай пошасцю для Менску. Аблавы, арышты, канфіскацыі, пазасудовая расправа, а нават калі па суду, ваенна-палявому. Каму ад гэтага лепш? Людзей бралі з кватэраў, на рынках, з вуліцы, садзілі на падвал, у пішчалаўскі замак ці ў былы архірэйскі дом. А пасля, звычайна апоўначы, вазілі на расстрэл у камароўскі лес. Усе вязні чакалі гэтага грукату ботаў па падлозе, апоўначы. Забяруць ці не? Маліліся. Спавядаліся адно аднаму. Пранесла? Значыць, жывем яшчэ дзянёк. А было і такое. Чалавека везлі на расстрэл, ставілі разам з іншымі да ямы. Людзей побач стралялі, а яго не. Закопвай. Але перад гэтым апранай на сябе скрываўленую адзежу забітых і назад у падвал. Пасля пары такіх выездаў чалавек сівеў, губляў мову ды розум. І вось цікава. Калі такога чалавека выпускаюць на волю, ён як чумны разносіць па вуліцах жах. Бо гэта і ёсць мэта тэрору сеяць жах. Той час у Менску выдатна апісаны ў злодзейскай трылогіі Сергея Пясэцкага. Бандыцкі горад, дзе ўлады ўзялі таксама бандыты. Толькі што прадстаўляюцца яны як улада, розныя там сакратары, губкомы, прадкомы, а па факце бандыты, учорашнія прапаршчыкі, матросы ды звыклыя прапойцы і макрушнікі ездзілі на шыкоўных аўто, займалі апартаменты ў гатэлі «Еўропа», там жа рабілі сабе канцылярыі, там жа адпачывалі. Часам не адныя, а з жанчынамі. Што чакала жанчына ў Менску ў тыя страшныя часы? Нічога добрага. Ты ж паспрабуй з дому выйсці і дадому вярнуцца. Санітаркі Чырвонага крыжа, гімназісткі, нават манахіні ставалі ахвярамі гвалту новай улады, якая прыйшла іх вызваліць. А новая ўлада – гэта ж вельмі часта агаладалыя ва ўсіх сэнсах за гады вайны салдаты. Да пары іх трымалі на ланцугу афіцэры, але тыя ж афіцэры самі першыя і пайшлі ў расход. Цяжка паверыць, але некаторыя салдаты нават не памяталі, з якой губерніі, якога ўезду паходзяць, дзе нарадзіліся, бо вайна стала для іх жыццём. А калі ты жанчына, а тым больш з дзецьмі, а тым больш удава, ты ж яшчэ і зарабі сама. На ежу. Царскія папяровыя рублі нічога не каштуюць. Керанкі таксама, гэта грошы, якія нават нумароў не мелі. Прадавай срэбра, золата, посуд, сябе прадавай. Гэта час неверагоднага росквіту прастытуцыі, вымушанай. З гораду беглі на вёску, туды, дзе харчы ёсць, а там продразвёрстка. З вёскі ў горад, дзе цябе ніхто не ведае, а там вулічныя аблавы. А некаторыя не хаваліся, самі ішлі да власці.
нават рабілі сабе кар'еру. У менскай чрезвычайке быў цэлы жаночы аддзел. Там служылі жанчыны. А яшчэ новыя гаспадары гораду, усе гэтыя яркіны, грудзінскія, піхалікі, чамусьці вельмі любілі прыгожае жыццё і атачалі сябе акторкамі, былымі опернымі спявачкамі, бо статус. Праўда, жыццё камісарскіх жонаў, як правіла, было нядоўгім. Між сабой бальшавікі іх называлі шлюхамі. Спачатку бралі з сабой у рэстараны, пасля ў карныя экспедыцыі, пасля самі стралялі, калі надакучыла. Як у Блока у паэме «12». Катька где? Мертва, мертва, простреленная голова. Ты всегда такой, Я не могу устоять. шалун. Хапіла некалькіх месяцаў, каб людзі ў Менску наеліся бальшавізму. Насельніцтва было гатова падтрымаць каго заўгодна: палякаў, рускіх, немцаў, БНР, хоць марсіянаў, адбы адпомсціць чырвонай уладзе. Бо жыць так далей было проста немагчыма. 17 лютага 1919 года адбываюцца першыя савецка-польскія сутычкі. У канцы красавіка палякі займаюць Вільню. Юзеф Пілсудскі выдае адозву да насельніцтва былога вялікага княства літоўскага. Абяцае шмат чаго, але галоўнае — свабоду ад бальшавікоў. Таму усе надзеі людзей скіраваны ў той час на палякаў. Іх чакаюць, на іх моляцца. 8 жніўня 19 году палякі вызваляюць ад бальшавікоў Менск. Акурат перад гэтым чырвоныя рэпрэсіі даходзяць да піка, бо тыя ведаюць, што маюць пакінуць горад. Таму вязняў, якіх не паспяваюць вывезці на ўсход, спешна расстрэльваюць, а самі ўцякаюць. Пілсудскі, выступаючы ў Менску, кажа пра ідэю федэрацыі, новага вялікага княства. Прыцягвае на свой бок, у тым ліку і беларускія сімпатыі. Пачынае працу беларуская вайсковая камісія ў складзе польскага войска. А ў хуткім часе польскія аддзелы займаюць амаль усю Беларусь. А вось бальшавікі са свайго боку не проста ліквідуюць савецкую сацыялістычную рэспубліку Літвы і Беларусі, але згодныя нават на вечную мяжу з палякамі па Дняпры і Беразіне. Безумоўна, сітуацыя яшчэ перайгралася некалькі разоў, але сам гэты факт яскрава сведчыць. Беларусь для бальшавікоў была выключна тэрыторыяй, дзе можна пажывіцца. Разменнай манеты. Вось, калі чытаеш пра ўсіх гэтых кнораных, ландераў, яркіных, мясніковых, не пакідае ўражанне, што гэта тыя ж самыя Гіркіны, Гіві, Матаролы, Захарчанкі з 2014 году. Той самы стыль, падвалы, грабеж. Вось бандыты і тут стаюць уладай, абвешваюць сябе медалямі, але самі не перастаюць ад гэтага быць звыклымі бандытамі. Дарэчы, і жаргон у бальшавікоў быў адпаведны. Братва, марафет, скокнуць, мянушкі кшталту Васька касой. Культурка, так бы мовіць. Але ў гонар гэтых людзей пасля называлі вуліцы. Вуліца Ландера, вуліца Мяснікова ў Мінску. Калі ласка. Мяснікову, дарэчы, вельмі пашчасціла. У 25-м годзе ён загінуў у авіякатастрофе. Бывае. А вось іншым не вельмі. Вільгельм Кнорен быў арыштаваны як шпіён у 37-м годзе і расстраляны на спецаб'екце камунарка пад Масквой. За расстрэл галасавалі Сталін, Варашылаў, Молатаў, старыя яго карышкі. Віктор Яркін, той самы кіраўнік мінскай чрезвычайкі ў 19-м годзе, арыштаваны і расстраляны ў 37-м, толькі што ў Менску, і, напэўна, ён нават у курапатах ляжыць. Рэвалюцыя пажырае сваіх дзяцей. Класіка. Так, а вось чаліня Рады абароны Літбел СССР Яўгенія Бош, шалёная фурыя рэвалюцыі, застрэлілася сама у 25-м годзе. Каб не застрэлілася, напэўна, таксама пайшла пад нож, бо сімпатызавала левай апазіцыі. Такія справы. Дык што нам сёння з гэтай гісторыі? Апроч таго, што ў Менску, напэўна, ўсё ж трэба пераймяноўваць вуліцы Ландера і Мяснікова, а спачатку азнаёміць жыхароў гэтых вуліцаў, што ж гэта былі за добрыя людзі. Напэўна, гэта тэма пра папулізм і пра тое, што з яго нараджаецца. Бо першыя бальшавікі разліву канца 1917 году падаваліся нейкай часовай з'явай.
Быў цар, быў керанскі, і вось зараз бальшавікі, нейкія там казачнікі, Гансы Хрысціяны Андерсаны. Ніхто з палітычных канкурэнтаў іх сур'ёзна не ўспрымаў. А вось калі яны прыйшлі ў другі раз пасля немцаў, гэта ўжо была машына гвалту і падаўлення. Калі прыйшлі ў трэці раз летам 20-го, калі ішлі маршам на Варшаву, гэта была ўжо вайсковая машына. Яны ўвесь час раслі і вучыліся на сваіх памылках. Дык варта было б і нам вучыцца на сваіх. А таксама адэкватна ацэньваць сваіх супернікаў. Вось беларускія палітыкі ў той момант бальшавікоў і недаацэнілі. А далей ужо Менск хадзіў з рук у рукі, пакуль нованароджаная дзяржава БНР ляжала ў калысцы дзесьці за межамі Беларусі. Таму і насельніцтва чакала выратавання не ад БНР, а ад палякаў ці хаця б расійскіх белых генералаў. Хто заўгодна, толькі не чырвоныя. А вось як пасля гэтага ўсяго ставіцца да БССР? А гэта ж важны этап нашага дзяржавабудавання, як ні круці, а выходзіць, што падмурак нашай гэтай дзяржаўнасці – расстрэлы, падвалы, садызм. Ну, але былі ж і нацыянал-камуністы. Чарвякоў, Жылуновіч, Ігнатоўскі. Яны верылі ў савецкую Беларусь з чалавечым тварам і канкуравалі з Мясніковым і яго братвой. І як скончылі тыя Чарвяковы і Ігнатоўскія? Хто з іх памёр сваёй смерцю? А давай спытаемся ў гледачоў. Як нам ставіцца да савецкай Беларусі на вось такім падмурку? Нашая гэта дзяржава? Ці не? Ці як? Пішыце ў каментарах, калі вам бяспечна, і будзе вам шчасце. А няшчасця не будзе. Сустрэнемся. Пакуль.